У эфіры Белсату размова, з вами Віталь Циганкоў. Паводле прагнозаў сусветных эканамістаў, і сусветная эканоміка, і большасць беларускіх суседзяў у гэтым годзе эканамічна вырастуць. І толькі Беларусь чакае стагнацыя у лепшым выпадку. Чаму так адбываецца, чаму Беларусь в эканамічным сэнсе становіцца пэўнай чорнай дзіркай на эканамічнай мапе свету? Пра гэта да іншае пагаворым сёння з нашым госцем. Гэта Зміцер Крук, эканаміст даследчага цэнтру Бірок. Добры дзень. Добрый день. Дарэчы, спачатку прагнозы тых жа сусветных структураў, Сусветнага банку, Міжнароднага валютнага фонду наконт Беларусі ў 2021 годзе былі больш аптымістычныя. Рост 2-3% і гэтак далей. Але літаральна за апошнія месяцы яны змянілі свае прагнозы на негатыўныя. Чаму так адбылося, што здарылася? Сусветная арганізацыя, хутчэй за ўсё, калі робяць прагнозы, яны глядзяць на рэгіянальны кантэкст. І для ўсходняй Еўропы, для ўсіх рэгіён СНД, як яны яго называюць, перш за ўсё яны глядзяць на Расію, і падразумяваецца, што рост ці спад у Расіі ён будзе цягнуць за сабой такую ж дынаміку ў суседніх краінах. Але ў гэтым годзе адметнасць у тым, што ўнутраны кантэкст Беларусі ён будзе не менш уплывовым чыннікам, чым вось гэты рэгіянальны кантэкст. І, як мне падаецца, фокусаванне менавіта на гэтым унутраным кантэксце яно стала вось той прычынай, чаму былі перагледжаны прагнозы у бок менш прывабнай ацэнкі. І, дарэчы, гэтыя сусветныя структуры, яны, можна сказаць, пайшлі вслед за беларускімі незалежнымі эканамістамі, якія яшчэ восенню прагназавалі, што роста не будзе, альбо в лепшым выпадку 0,5% ці нават будзе падзенне. І вы, памятаю, в нашых ранейшых сваіх інтэрв'ю таксама гэта прагназавалі. На чым грунтаваўся ваш прагноз, які, як выглядае зараз, аказваецца бліжэй да ісціны? Глядзіць, першы маштабны чыннік, тое, што можна назваць фінансавая напружанасць. Тое, што, я думаю, зараз усе адчуваюць, што восені, перш за ўсё, было шмат фактараў, які маглі прывесці, і пэўнай ступені прывялі да фінансавага стрэсу. Мы можам казаць уже аб ступені інтэнсіўнасці, яна была не такая вялікая, якой магла бы быць, але тым не менш, вось гэтая фінансавая напружанасць, яна ў пэўнай ступені захоўваецца. І што зараз, што гэта за чыннікі фінансавай напружанасці? Перш за ўсё, галоўны чыннік – гэта фінансавае становішча буйных дзяржпрадпрыемстваў. Не сакрэт, што шмат хто з іх страціў абаротныя сродкі, ці істотны дэфіцыт гэтых абаротных сродкаў існуе, і што для іх абслугоўвання сваіх даўгоў – гэта вялікая праблема, вялікі галоўны фактычна выклік на сёння. І ў сваю чаргу гэта адлюстроўваецца на стане банкаўскага сектара, гэта адлюстроўваецца на стане бюджэта. І вырашэнне вось гэтага фінансавага напружання, яно, каб прадухіліць фінансавы стрэс, улады фактычна, як я кажу, яны спрабуюць размыць гэтыя фінансавыя выклікі па ўсяму спектру эканомікі, перакладваючы іх, як груба кажуць, па розных кішэнях, каб не было такога нейкай кропкі канцэнтрацыі гэтых праблем. І вось гэта прыводзіць да таго, што калі гэтыя праблемы вяртаюцца ў рэальны сектар, гэта галоўны чыннік таго, што эканоміка не можа генераваць той рост, які генеруюць суседнія краіны. Я чытаў, што значнай ступені яны перакінулі эту праблему на банкаўскі сектар. Не толькі на банкаўскі, галоўны тренд апошніх некалькіх месяцаў, я б сказаў, на бюджэт. Што бюджэт стаў і дзяржаўны доўг, яны сталі галоўнымі такімі сродкамі абсарбацыі гэтых патэнцыйных рызыкаў. І зараз ідэя ў тым, як я сказаў, размеркаваць яго па розных кішэнях, каб у пэўнай кропцы не было залішняй канцэнтрацыі, каб гэта не прывяло да таго фінансавага стрэсу, да істотнай успышкі нейкай на адным сегменце фінансавага рынку. І з пункту гледжання перспектываў роста гэта, безумоўна, запавольвае рост. Гэта, як так званыя кандалы для прадпрыемстваў, і развівацца яны могуць не такіх тэмпах. Іншы важны чыннік, на які я звяртаю ўвагу ўжо некалькі месяцаў, я называю гэта феноменам адтэрмінаванай рэцэсіі. Бо прадпрыемствы, на якіх цяжар перыяду ковіду ў значнай ступені быў перакладзены, яны
павысіўшы свае выдаткі, зараз яны павінны іх скарачаць. А скарачаць как? Перспектываў, шляхоў, опцый не так шмат. І перш за ўсё яны глядзяць на магчымасць скарачэння выдаткаў на працу. А што гэта значыць для эканомікі? Гэта значыць, што заробкі па меншай меры будуць запавольвацца іх рост, а хутчэй можа даже будзе казаць аб іх стагнацыі ці нават скарачэнні ў рэальным вымірэнні. А гэта ўжо у сваю чаргу адлюстроўваецца на стане попыту унутры эканомікі. І што зараз мы бачым, гэта стагнацыю ўнутранага попыту, спажывецкі попыт, ён звужаецца, і гэта яшчэ адзін важны чыннік таго, што эканоміка не можа дэманстраваць такі рост, які дэманструюць суседнія краіны. То бок дынаміка, ну вось калі рэзюмаваць, дынаміка больш прывабная наша мінулага году, на першы погляд больш прывабна з пункту гледжання ВУП, мы праселі не так істотна, як іншыя краіны. Зараз яна кампенсуецца тым, што аднаўленне у нас будзе больш марудным і больш запаволеным, ніж у іншых краінах. Вось яны перакідваюць на бюджэт, і выніку мы ўжо ведаем, што нават афіцыйна запланаваны дэфіцыт бюджэта першыню за некалькі гадоў, але улады проста набяруць, як заўсёды это рабілі, новых далгоў, ці зараз это ўжо ім не так проста з-за палітычных прычынаў? Не так проста. Глядзіце, трэба ўсё ж такі трохі асобна разглядаць бюджэт і дзяржаўны доўг. Это яны звязаныя паміж сабой, але гэта не адно і тое ж. Мінулыя гады, і калі мне памяць не змяняе, з 2012 года у нас быў заўсёды прафіцыт бюджэта, то бок даходы бюджэта яны былі істотна больш, чым расходы, і гэта дазваляла фінансаваць, скарачаць знешні доўг, выплочваць свае абавязкі па знешняму доўгу, ці наогул па дзяржаўнаму доўгу. Зараз сітуацыя адваротная. Фактычна мы маем прынцыпова новы стан у фіскальным сектары, і бюджэт, як вы ўжо трапна сказалі, ён становіцца дэфіцытным, і прычым размер гэтага дэфіцыту даволі істотны. То бок, калі раней за кошт бюджэту мы маглі скарачаць даўгавыя абавязальніцтвы, зараз наадварот. Нам трэба яшчэ шукаць дадатковыя сродкі для таго, каб пакрыць гэты дэфіцыт бюджэта. І калі раней бюджэтны стан ён дазваляў скарачаць дзяржаўны доўг, то бок, можна сказаць, ён быў такім спрыяльным для устойлівасці па дзяржаўнаму доўгу, то зараз адваротная сітуацыя. Яны, наабарот, пагаршаюць адно і другое. Бюджэтны дэфіцыт, ён правакуе неабходнасць павелічэння дзяржаўнага доўгу, а неабходнасць выконваць свае абавязкі па дзяржаўнаму доўгу — гэта адзін з фактараў того самого патэнцыйнага фінансавага стрэсу і той самай фінансавай напружанасці, з якой я пачаў. Вы говорили пра цяжкі стан дзяржаўных прадпрыемстваў. Гэта вядома, што яны, в цэлым, калі браць, яны якраз забіраюць з бюджэта, а прыватны бізнес, недзяржаўны бізнес, ён дае бюджэт. Ён больш рэнтабельны, чым дзяржаўны бізнес. Але тым не менш, калі адбываюцца такія праблемы, і вы казалі, як яны будуць вырашаць, па-вашаму, не пойдуць яны на скарачэнне людзей, хаця это ўжо адбываецца, але все-таки зверху будзе загад любым шляхам людзей не скарачаць, хоць зменшайце ім заробкі, але не выганяйце з прадпрыемстваў. Глядзіце, тое, што я ўжо ўзгадаў, гэтая спроба, як я кажу, размыць праблемы па розных напрамках, раскласці іх па розных кішэнях, гэта менавіта тое, пра што вы кажаце. З аднаго боку, так, прадпрыемствы, іх фінансавае становішча, яно далёка не лепшае, а з іншага боку, яны фактычна сітуацыя да іх даводзіцца такім чынам, што скарачаць людзей нельга ці ў вельмі абмежаваных памерах, і трэба выплочваць пэўны ўзровень заробкаў. І тады ўзнікае пытанне, за кошт чаго гэта ўсё амартызаваць, абсарбаваць вось гэтыя праблемы. І пакуль адказ, такі прамежкавы адказ, у пэўнай ступені гэта менавіта бюджэт. А вось далей пытанне ўзнікае, а за кошт чаго тады фінансаваць дэфіцыт бюджэта. На гэты год больш-менш панятна, зразумела, таму што ў мінулыя гады Мінфін накапіў пэўны запас, і вось гэтыя сродкі актыўна выкарыстоўваюцца з восені мінулага году і будуць амаль усе выкарыстаны ў гэтым годзе. Тут важна
адзначыць, я не пра золотавалютныя рэзервы кажу, а менавіта пра дэпазіты Мінфіна. Але пытанне далей, вось як далей магчыма будзе і ці будзе наогул магчыма перакладваць з кішэню ў кішэню гэтыя праблемы, таму што дзесьці гэтыя праблемы вылазяць. А шансу на то, што это дзяржаўныя прадпрыемствы нарэшце запрацуюць нармальна, будуць прыносіць прыбытак, это ўжо фактычна няма, ніхто это нават не абмяркоўвае. Вось ведаеце, гэта, напэўна, сёння галоўны сюжэт. У ўрадзе зараз абмяркоўваецца такі, я б назваў гэта вялікай кампаніяй па пазбаўленні дзяржаўных прадпрыемстваў ад даўгоў, менавіта з разлікам на тое, што яны нарэшце такі будуць забяспечваць устойлівы уласны стан і перастануць быць тым цяжарам для эканомікі, якім яны з'яўляюцца. Ці рэалістычна гэта? Тут ўжо, пэўна, трэба казаць у па меншай меры галіновым нейкім разрэзе ці нават на ўзроўні прадпрыемства. Але ў пераважнай большасці гэтыя праблемы, яны істотныя, а ў пэўных выпадках яны непераадольныя. І гэта афіцыйна прызнаецца нават у справаздачнасці саміх гэтых прадпрыемстваў, як аўдытары выкарыстоўваюць тэрмін істотная невызначанасць у дачыненні да беспрабойнасці дзейнасці. Гэта такі эфемізм для таго, што вось праблемы назапашаныя прадпрыемствам, яны параджаюць сумненне, ці можа гэта прадпрыемства далей функцыянаваць. І ясна, што нейкія радыкальныя вырашэнні, пра якія дзесяцігоддзямі гавораць тыя ж незалежныя эканамісты і дэмакратычныя палітыкі, тая ж прыватызацыя на аснове тэндара, яна не дазваляецца проста з-за палітычных прычынаў, ці паколькі мы ведаем, як Александр Лукашенко ставіцца да прыватызацыі, да прыватнага бізнеса, ці ёсць і прычыны яшчэ больш структурныя таксама? Я лічу, што і то, і іншае, што першы чыннік, як мне падаецца, гэта такая спрыяльная мадэль эканамічная з пункту гледжання палітычнага. Гэта было заўсёды фактычна 20 год. Так прасцей, так больш зразумела для цяперашніх уладаў кіраваць. Яны разумеюць вось такую структуру эканомікі і для палітычных мэтаў выкарыстоўваць вось гэтыя дзяржаўныя прадпрыемствы даволі лёгка. Я маю на ўвазе наўпроставы кантроль над заробкамі, наўпроставы кантроль над занятасцю і гэтак далей. Што новага важна ў гэтым? Я б сказаў, што калі там 10 год таму сапраўды прыватызацыя не маштабная, а там па меншай меры кропкавая, яна магла стаць вырашэннем праблемы, сёння ў гэтым вялікія сумневы. Таму што назапашаны ўзровень даўгоў, прывабнасць гэтых прадпрыемстваў для знешніх рынкаў, маю на ўвазе іх долю на знешніх рынках, істотна скарацілася. Таму сёння нават калі б было такое жаданне, прыватызацыя зусім не з'яўляецца нейкай панацэяй. Таму калі мы патэнцыйна кажам пра нейкія змены, яны зусім не будуць пачынацца з прыватызацыі. Прыватызацыя, у маім разуменні, гэта ў лепшым выпадку там 5, 6, 10 крок, і то гэта кропкава, зноў падкрэслю, у дачыненні да асобных прадпрыемстваў гэта можа сапраўды дапамагчы. Што таксама важна разумець і аналізаваць усім гледачам, гэта курс нацыянальнай валюты. На яго зараз галоўны чыннік, які ўплывае ў пазітыўны бок, я маю на ўвазе, што дазваляе захоўваць пэўную стабільнасць, гэта стан знешняга гандлю. І тут гэта можа гучаць неяк нечакана. У нас даволі прывабная сітуацыя, і я б нават сказаў, дзесьці з верасня-кастрычніка мінулага году адбыўся такі экспартны цуд, знешнегандлёвы цуд. Гэта фактычна, нават калі вяртацца да нашай размовы ў дачыненні да ВУП, гэта галоўны чыннік, які дазволіў значна палепшыць сітуацыю і з пункту гледжання ВУП, і з пункту гледжання абменнага курсу. Што з'яўляецца праблемным чыннікам для абменнага курсу, гэта сітуацыя на ўнутраным рынку, гэта тыя самыя інфляцыйныя чаканні, гэта адток дэпазітаў, які з пачатку 2020 года склаў вельмі істотныя лічбы, і гэта такі удар па ліквіднасці банкаўскай сістэмы, і гэта дадатковы попыт на
замежную валюту з боку насельніцтва. Вось гэта разгойдвае абменны курс, але з аднаго боку палепшыўшаяся сітуацыя ў знешнім гандлі, а з другога боку вось тут у гульню вступае менавіта Нацбанк. Тое, што ён, ну, як кажуць на слензе некаторыя эканамісты, зажимае ліквіднасць і ну, амаль такім ручным стылі кіруе грашовыя прапановы, вось гэта пакуль дазваляе трымаць сітуацыю. Дзякуй. Татальная невызначанасць і хіскасць – гэта тое, што, на думку нашага сённяшняга госця, эканаміста Змітра Крука, вызначае якраз стан беларускай эканомікі. З вами был Віталь Циганкоў. Заставайтеся з Белсатам.